Гэты рок-альбом будзе змагацца за званне лепшага ў красавіку. Паўнафарматнік ад балкона ожиданий прасекнуты болем жыцця, і ўсё гэта прыперчана шыкоўным пазнавальным вакалам і шчыльным гітарна-электронным саундам. Прошу, перестань, нет времени любить тебя до завтра. Люди тут ни в чем не виноваты. Гучыць, вельмі якасна. І ўвогуле, сёння можна упэўнена казаць, што у нас ужо ёсць некалькі банд у гэтым жанры, якія робяць вельмі смачны гук, які канкурэнтаздольны па ўсім СНД. Кто с тобой засыпал? С кем же ты уйдешь домой? Першыя 6 песен альбома «Балкона ожиданий» хіцяры, але ўсе гэтыя перавагі, якія казаў вышэй, таксама і слабасць альбома. Ён несе адзіную эмоцыю — пакуты, таму хутка надакучвае. Магчыма, дапаможа перазборка альбома так, каб праз яго праходзіла вось нейкая сюжэтная лінія, каб раскрываць лірычнага героя. Чаму ён такі? Што з ім здарылася? Ці бачыць ён святло ў канцы тунэля? Гэта незразумела, але зразумела іншае.